Вітаю, шановне спадарства. У летняй студыі аб'ектыву для вас працуе Ярослаў Стешык. Пачынаем агляд галоўных навінаў. На жаль, ёсць і трагічныя падзеі. Крывавы салют у сталіцы. Загінула жанчына, дзясятак параненых, павыбітыя шыбы, пашкоджаныя будынкі. Боеприпасы, які выкарыстоўваюцца для салюту, неправильно захоўвались. Асноўная версія трагедыі – неякасныя зарады з Расіі. Маковая справа 17. Из России и из Украины привозили в Беларуси маковое семя, из которого наши наркоманы варили себе наркотик, в общем-то, и кололи. Гучны працэс аб наркотрафіку ў Беларусь. Гарадзенскія праблемы Стэфана Баторыя. Гарадскія ўлады не бачаць патрэбы ў рэстаўрацыі гэтай табліцы. Людзі прыйшлі паглядзець на парад і салют, а трапілі ў шпіталь. Не менш за 10 чалавек былі параненыя падчас святкавання Дня незалежнасці ў Менску. Ад аскепкаў загінула жанчына. Развітанне з ёй адбудзецца ў суботу. Снарады феерверкаў выбухнулі на зямлі ў 3 з 5 месцаў, адкуль стралялі ў паветра адмысловыя установкі. Гэтак тлумачыць сітуацыю Міністэрства абароны. Вайскоўцы і следчы камітэт кажуць пра неякасныя боепрыпасы з Расіі калібру 195 мм. Юлія Цельпук працягне тэму. Выбух у першыя хвіліны феерверкаў, праз хвіліну другі, а следам трэці. Мікалай апынуўся сярод тых, каго зачапіла аскепкам. Это было где-то здесь. Раздался очень мощный взрыв. Настолько мощный, что люди, которые стояли вокруг, они начали охать, ахать, прикрывать рты, доставали все телефоны и начали снимать. Поднялся довольно большой столб дыма, такого плотного, что в какой-то момент не было видно основных зарядов разлетающего салюта в небе. Адной з 10 пацярпелых, 64-гадовую жанчыну, уратаваць не ўдалося. 5 аказалі медычную дапамогу на месцы, 3 звярнуліся ў шпіталі і 2 засталіся ў стацыянары. Раненні атрымалі аскепкамі труб установак, кажа эксперт. Калі успаміняецца заряд парахавы, ён выштурхоўвае сілай свайго выбуха гэтыя фейерверкі наверх. Калі нейкая ёсць праблема з гэтым зарадам, альбо ён там вельмі туга в этом стволе, альбо ён там заклініў, то адбываецца выбух. Вось устаноўка і пускавыя трубы, а гэтак выглядаў момант падрыву. Чырвоным на мапе пазначаныя месцы выбухаў, а таксама ахоўная паўкіламетровая зона вакол установак, за якую нельга было дапускаць людзей. Загінулая была ўнутры гэтага кальца, калі палічыць метраж на мапе. Следчы камітэт сцвярджае, што ўсе пашкоджанні грамадзяне атрымалі за межамі пазначанага перыметру. В качестве основной выдвинуть версию о том, что фейерверочные изделия производства Российской Федерации оказались некачественными. Надо сказать, что случай исключительный. Ранее таких ситуаций у нас не фиксировалось. Але ситуации мелі месца, кажуць відавочцы. 9 мая аналогичный разрыв на земле был у салютных установок, расположенных в районе цирка. Там тоже сразу залпы прекратились, а в остальных местах еще долго все стреляло. Без жертв, тихо замяли. Рыхтуючыся да Дня незалежнасці, які ўлада лічыць галоўным святам краіны, заяўлялася пра выкарыстанне новай піратэхнікі, але пакінулі старую. калі браць тое, што гэтымі ж зарадамі быў салют на 9 мая, то менавіта, я думаю, што якраз такі былі парушаны правіла іх захоўвання ў гэты перыяд. Магчыма, яны іх дзесьці не на складзе захоўвались, магчыма, на адкрытыя дзесьці пляцоўкі. У небяспецы апынуліся не толькі людзі з вуліцы. Ударнай хвалёю выбіла шыбы ў спорткомплексе «Дынама», а таксама ў некалькіх жылых дамах. Белсад наведаў дамы нумар 2 і 4 на вуліцы Чарвякова. Приехали эти самые МЧС, и все, они, милиция приехали, не зафиксировали, потому что знают, что чтобы не было резонанса, надо поправлять, они сделали все как положено, как надо, очень быстро. От ЖЭШа уже работают службы, которые приехали, обмерили все, и это выполняется оперативно. Меня больше беспокоит погибший человек, погиб. И то, что потом будут искать стрелочника, и что опять же нас обманут.
Мінабароны Беларусі адвяло ад сябе адказнасць праз заяву, што абслугоўвалі ўстаноўкі прафесіяналы. Самыя вайскоўцы не пацярпелі. Дэпутатка палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая адзначае, што пасля такога надзвычайнага здарэння ряд чиновников должны были уже сегодня положить свои заявления на стол, потому что это их недоработка прежде всего. Дэпутатка таксама раіць дзяржаве больш сціпла святкаваць 3 ліпеня. В прошлом году мы праздновали 100-летие независимости БНР, и вот это праздник. Но его все равно надо праздновать не парадами, его надо праздновать по-другому. И лучше деньги, которые мы сегодня тратим на парады, отдать на ветеранов. Их не так много осталось. У справе выбуху феерверкаў пад канец дня затрымалі 2 падазраваных. Паводле следчых, гэта мужчыны 28 і 25 гадоў, прадстаўнікі пастаўляльніка піратэхнікі, якія прыехалі ў Беларусь дзеля тэхнічнай дапамогі пры салюце. Іх падазраюць у парушэнні парадку працы пры ладаванні установак. Юлія Цяльпук, Белсат. Інфармацыя пра выбух і ахвяраў хутка распаўсюдзілася праз сацыяльныя сеткі і незалежныя медыі. Але дзяржаўныя СМІ ці абміналі падзею, ці адсоўвалі далей у стужцы. На першыя пазіцыі выходзілі паведамленні пра святкаванні ды прамова Александра Лукашэнкі, а не смерць жанчыны, параненыя і прычыны выбуху. Для Белсату сітуацыю пракаментаваў медыа-эксперт Паўлюк Быкоўскі. У дзяржаўных медыа у парадак дня гэта трапіла хутчэй у наступны дзень з раніцы, калі следчы камітэт даў уже больш разгорнутую інфармацыю. І вось сярод іншага на сайтах эта інфармацыя з'явілася. Я не магу адсачыць, што было ў эфіры. Але, допустим, у тэлеграфнага агенцтва Белта гэта інфармацыя праходзіць пад нічога незразумелым назовам здарэння ў Мінску, а, напрыклад, у ОНТ гэта трапіла ў топ навінаў раніцы, таму там гэта больш заўважна. Увогуле гэта сітуацыя прыкрая, калі даволі важная інфармацыя хаваецца ад аўдыторыі, бо парушаецца магчымасць аўдыторыі ацаніць, што здарылася, і нават калі па фармальнай прыкмеце такая інфармацыя ўсё ж такі падаецца, з гэтага паведамлення не заўсёды зразумела, дзе здарылася, што здарылася і гэтак далей. Снарады салюту, што трапляюць па гледачах, танкі, якія руйнуюць асфальт і слупы каля дарогі, салдаты і афіцэры, якія сканчаюць жыццё самагубствам праз дзедаўшчыну. Гэткія інфармацыйныя нагоды дамінуюць апошнім часам у паведамленнях незалежнай прэсы пра айчыннае войска. Дзяржаўныя медыі рапартуюць пра боегатовасць, патрыятызм і агнявую моц. А наколькі беларуская армія здольная выканаць асноўную задачу – абараніць краіну і людзей. Станіслаў Івашкевіч. Самае недафінансаванае войска ў рэгіёне. Паводле Міжнароднага інстытуту даследавання праблемаў міру, Беларусь выдзяляе на абарону каля 1% ад свайго валавога ўнутранага прадукту. Гэта ў разы менш, чым аналагічны паказнік ува ўсіх нашых суседзяў. Вось гэтак ледзь не завяршыў свой шлях пасля параду адзін з танкаў. А гэта пазалеташняе здарэнне. Некаторыя вайсковыя адмыслоўцы тлумачаць, адна з прычынаў нізкіх прафесійных якасцяў, прадэманстраваных у гэтых інцыдэнтах, можа быць фінансавай. Гэтак, напрыклад, Эстонія, якая мае ў 10 разоў меншую армію, дарэчы, таксама збольшага прызыўную, выдаткоўвае на сваё войска прыблізна столькі ж грошай, як і Беларусь, чые ўлады рэгулярна выкарыстоўваюць знешнюю небяспеку ў сваёй рыторыцы. Все сегодня воюют против всех. И это происходит не просто вокруг нас, а рядом с нашими границами. Недахоп сродкаў на падрыхтоўку азначае, што нашыя салдаты маюць на парадак менш паліва для трэніровачных выездаў на баявой тэхніцы, менш куляў і снарадаў, якія можна патраціць на отточванне баявых навыкаў. Наше Министерство обороны считает, что, исходя из принципа достаточности, этих средств достаточно для обеспечения военной безопасности в наших нынешних реалиях, в том числе в рамках координации военной обороны с Российской Федерацией. Да моцных бакоў беларускага войска адмыслоўцы адносяць укамплектаванасць мадэрнізаванай вайсковай тэхнікай. На сёлетнім парадзе вайскоўцы прадэманстравалі як уласныя вырабы айчыннага военпраму, так и вынік меркаваных супольных распрацовак с Китаем. Прогресс какой-то идет, конечно, но большинством все это основано на советском наследии. Фармальная укамплектаванасць тэхнікай дазволіла беларускаму войску увайсці ў дзясятку наймацнейшых армій Еўропы паводле рэйтынгу Global Firepower. А наколькі баяздольныя лічаць сваю армію самі беларусы, мы спыталіся жыхароў Менску. Смотрите, что в наступление не пошло наше войско. Не все проходят подготовку как следует и так, как надобно.
лучшие ряды, конечно, я думаю, смогут, а остальные, в принципе, не способны. Танки, это вот все потому, что я думаю, что они уже старые, и я уверен, что они больше Советского Союза. А сильная сторона, я думаю, характер, наверное. Аглядальнік Дзяніс Івашин назначае, што слабым звяном у кампанентах баяздольнасці беларускага войска можа апынуцца маральны чыннік. Прычына, на яго думку, брак патрыятычнага выхавання моладзі і непаслядоўная падача каштоўнасці незалежнасці з боку афіцыйных асобаў і СМІ. У сувязі з гэтым, на яго думку, маладзёнам бракуе асэнсавання, што яны робяць у войску і ад чаго рыхтуюцца абараняцца. Сённяшняя беларуская армія працягвае традыцыі беларускай вайсковай акругі Савецкага Саюза. Паводле расследавання інфармнапалму, у парадзе незалежнасці ў Менску сёлета ўдзельнічалі расійскія артылерыйскія часткі, які бралі ўдзел у бамбардаванні украінскага Марыюполя на баку сепаратыстаў. Дзяніс Івашин, які правёў гэтае расследаванне, лічыць, што такая дэманстрацыя можа падаваць неадназначныя сігналы як унутры краіны, так і навонак. Вайсково-палітычнае кіраўніцтва Беларусі дэманструе, што Беларусь не з'яўляецца нейтральнай краінай. Пры адносна нізкім фінансаванні арміі, якая мае абараняць краіну ад знешніх ворагаў, Беларусь мае прапарцыйна найвялікшыя ў свеце ўнутраныя сілы, прызначаныя для абароны ўлады ад пагрозаў з боку ўласных грамадзян. Станіслав Івашкевіч, Белсат. Ці трэба беларусам вайсковыя парады? Ці трэба яны ў цяперашнім выглядзе? Аўтары некалькіх буйных тэлеграм-каналаў, гэта такія інтэрнэт-меседжеры, апыталі сваю аўдыторыю. Пытанні адрозніваліся, але вынікі падобныя. Агулам за дзень прагаласавала больш за 20 тысячаў асобаў. У апытанні аўтара каналу «Беларусь галаўнога мозгу» толькі кожны пяты выказаўся за парады, ажно больш за 80% супраць. А ў апытанні аўтара каналу «Кульгавы д'ябал» парады, безумоўна, падтрымалі толькі 5% наведнікаў. Астатнія выказаліся або супраць параду, або з умовай праводзіць іх выключна ў юбілейныя гады. Па $500 і больш. Гэта не лічба сярэдняга заробку, а штрафы, якія атрымалі абаронцы ўрочышча Курапаты месца масавых расстрэлаў сталінскіх часоў. Па 2040 рублёў Артёму Кляпцу і Дзянісу Урбановичу, 1100 Віталю Трыгубаву. Суд Менскага району прызнаў актывістаў вінаватымі ў несанкцыянаваным пікеце і непадпарадкаванні міліцыі. 80 базовых. Я сейчас на данный момент нигде не работаю. 80 базовых – это, неподъемная сумма. И давят штрафами просто, я не знаю, тут нет комментариев. 80 базовых за что? За сфальсифицированные эти протоколы, где, вот мы в суде были, видно на видео даже, где, ничего нету. То есть люди стоят, то есть одни заходят, другие выходят. Актывістаў затрымалі каля рэстарацыі «Поедем, поедим». Абаронцы Курапатаў скардзяцца, што іх не азнаёмілі са справай, а паказанні сведкі даішніка на суде моцна адрозніваліся ад тых, што былі ў пратаколе. Яны звязваюць затрыманне з парадамі, які учора праходзіў у Менску. Курапатская варта – самая працяглая палітычная акцыя ў гісторыі сучаснай Беларусі. Ужо больш за год актывісты штодзень пікетуюць рэстаран «Поедем, поедим», які знаходзіцца непасрэдна побач з урочышчам Курапаты, месцам масавых расстрэлаў часоў сталінізму. Карнікі НКВД, паводле некаторых сведчанняў, маглі забіць там нават 250 000 чалавек. У Менску пачалі разбіраць гучную справу аб гандлю наркатычнымі сродкамі. Агулам на лаве падсудных 41 асоба. Першую групу, 17 фігурантаў, абвінавачваюць сярод іншага ва ўдзеле ў злачыннай арганізацыі, распаўсюдзе наркотыкаў і незаконным прадпрымальніцтве. Марыя Грыц распавядзе падрабязнасці. Паводле справы, праз Гомельшчыну тоннамі пастаўлялі ў Беларусь насенне і салому мака з 2015 года да 2018. Спачатку перапраўлялі наркасыравіну праз расійскую і украінскую межы як харчовыя дадаткі, а потым наўпрост вазілі праз лес. Агулам следчыя высветлілі 54 выпадкі набыцця, перавозу, захоўвання і продажу рэчываў. Шли поставки из России, это, в общем-то, понятно, границы как таковой нет. То есть осталось только, там говорится, поставщикам проявить свою сообразительность, как это аккуратно сделать. А что касается украинского направления, то это, по сути, через Гомельскую область все шло.
Граница вроде бы закрыта, она усиливалась в связи с событиями в Украине последние годы. И вдруг оказалось, что вот 15-18 год тонны мака шли и через Украину. Тут есть вопросы. Я не знаю, каким образом будут ли в суде эти вопросы подниматься, выясняться. Но, по крайней мере, их стоит задать. На чале арганізацыі стаяў мужчына ва ўзросце 41 год. Адна частка групы займалася дастаўкаю, а другая – фасоўкаю, распаўсюдам наркотыкаў, а таксама шукала новых удзельнікаў супольнасці ды навучала іх крымінальнай працы. Гэта ўсё агулам цягне на 47 гадоў турмы. Сваякі і адвакаты падсудных пакуль адмаўляюцца ад каментароў, таму што невядома, як пойдзе справа. Суд высветліў звесткі аб падсудных і растлумачыў удзельнікам працэсу іх правы. Хуткіх вынікаў чакаць не выпадае. Папярэднюю справу такога кшталту разглядалі 9 месяцаў. Марыя Грыз, Белсат. Гарадзенскія ўлады адмовілі актывістам у рэстаўрацыі памятнай табліцы Стэфану Баторыю, гістарычнаму дзеячу, які нямала зрабіў для нашай бацькаўшчыны. Але Баторый не пасуе да савецка-расейскіх традыцыяў чыноўнікаў. Пра гістарычную памяць горадні Ірына Дарафійчук. Пра тое, ці быў Уладзімір Ленін калі-небудзь у горадні, дакументальных сведчанняў няма. Але помнік яму ў цэнтры гораду стаіць. Кароль Рэчы Паспалітай Стэфан Баторый праводзіў у горадні шмат часу і спрычыніўся да яе росквіту. Але помніку яму ў горадзе няма. Табліца ж дзеля ягонага гонару, усталяваная на будынку цяперашняга педагагічнага каледжу, нераспазнавальная. Таблица была усталявана ў 1933 годзе з нагоды 400-годдзя з дня нараджэння Стэфана Баторыя. І ў 1939 годзе з прыходам савецкай улады яна была пашкоджана. Пазбіваны надпісы, збіты барэльеф. І ў такім выглядзе яна датрывала да нашага часу. На зварот краязнаўцы з прапановаю аднавіць дошку гарадскія ўлады адказалі адмоваю. У адказе, які прыслалі з гарвыканкама, значылася, што гарадскія ўлады не бачаць патрэбы ў рэстаўрацыі гэтай табліцы, паколькі у горадзе так ёсць мясціны, дзе ўшанавана імя караля, у прыватнасці маем вуліцу імя Стэфана Баторыя і у фарным касцёле маем барэльеф у яго гонар. Няма адзінага меркавання наконт аднаўлення табліцы і сярод гісторыкаў. Аднаўляць даслоўна гэты тэкст – гэта можа быць рашэнне, але ў тым выглядзе, які сёння гэта табліца засталася, таксама помнік. Помнік ушанавання і забыцця. Пакуль забыцця ў горадзе значна больш, чым ушанавання. Шмат вядомых дзеячаў жылі ў горадні ў розныя часы ды працавалі на росквіт гораду, але ўзгаданыя ў тапаніміцы і помніках пераважна не яны. Амаль што ўсе вуліцы цэнтра маюць савецкія назвы, звязаныя з фактычна скатамі, якія забівалі беларусаў. Не дзіва, што жыхары гораду не заўжды арыентуюцца, хто ўжо ўшанаваны, а каго варта было б яшчэ ўзгадаць. Мне, конечно, стыдно признаться, но вы скажите, кому у нас есть? На першую Василю Быкову, а после можно разглядать и другие варианты. У нас вроде как нет Баторию памятника. Кастусь Калиновский. Мне кажется, у нас все памятники уже давно стоят. Гісторык Андрей Чарнякевич лічыць, што ані аднаўленнем старых, ані стварэннем новых помнікаў праблемы беспамятства не развязаць. Можна паставіць кожны помнік, але мы не здолеем, не прымусім чалавека ушаноўваць памяць. Рэцэпт ад беспамятства, на думку гісторыка, як стварэнне новых падручнікаў ды адукацыйных фільмаў, гэтак і стварэнне непаўторнай атмасферы гораду. Ірына Дарафійчук, Белсат. Шквалісты вецер до 20 метраў на секунду. Белгідрамет папярэджвае, неспрыяльная метэаралагічная з'ява заўтра закране большую частку Беларусі. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў раіць прыбраць рэчы з двароў і балконаў. Аўтаўладальнікам трэба паставіць машыну ў гараж. Калі такой магчымасці няма, лепш паркаваць яе далёка ад дрэваў і хісткіх будынкаў. Тое самае тычыцца і пешаходаў. Не варта хадзіць каля дрэваў, мастоў, лініяў электраперадач і іншых пабудоваў падвышанай рызыкі. З пачатку тыдня ад моцных парываў ветру пацярпела больш за 50 паселішчаў. Вецер зрываў дахі з дамоў, ламаў дрэвы і нішчыў правады. Нестабільнае надвор'е працягнецца да канца тыдня. Больш падрабязны прагноз надвор'я праз момант, а я развітваюся з вамі да заўтра. Добрага вечара.